Прывітанне. У эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы «Што беларусы думаюць пра сёлетнія выбары?». Наш гость – доктар палітычных навук, кіраўнік праекту «Беларуская ініцыятыва» брытанскага Chatham House Рыгор Астапеня. Рыгор, прывітанне. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. Рыгор, у снежні летась беларуская ініцыятыва правяла чарговае онлайн-апытанне сярод гараджанаў Беларусі. Гэта у вас юбілейнае апытанне 20-е. Яно было сфокусаванае на сёлетніх, на студзеньскіх выбарах 25-го году і пагаварым пра асноўныя вынікі апытання. Ну вось адзін з вынікаў. Для амаль 70% апытаных сёлетнія выбары важная падзея. Хаця прадэмакратычная частка рэспандэнтаў так не лічыць. А чаму іншыя і не толькі гарачыя прыхільнікі ўлады лічаць? Чаму? Я думаю, што гэта шмат у чым звязана з тым, што ўсё ж такі у беларусаў не так шмат прасторы у прынцыпе для нейкіх палітычных крокаў, да? Для удзелу ў палітычным жыцці. Таму для многіх людзей любыя выбары з'яўляюцца нечым важным. Да? Яны, можа быць, ніякім чынам не ўплываюць на тое, што адбываецца тут і цяпер, але просто гэта, як сказаць, як палітыка сама па сабе. Да? Палітыка важная, выбары важныя, да? І таму людзі часта кажуць больш агульна, да? Што выбары, да, маюць нейкае значэнне. Калі казаць ўсё ж такі таксама не толькі пра такіх нейтральную аўдыторыю, да? Але таксама казаць пра ўладную аўдыторыю, для яе нагла ўсё вельмі проста, да? То бок яны лічаць гэтымі выбарамі важнымі, таму што яны хочуць прыйсці і прагаласаваць на выбарчых участках за свайго кандыдата. Таксама я думаю, што у некаторых людзей, которые можна назваць іх нейтральнымі, ёсць такое пачуццё, што ведаеце, мы не ведаем, як там будзе з гэтымі выбарамі, але мы павінны прыйсці, прагаласаваць, а там паглядзім, што будзе, то і будзе. Прынамсі, наше сумленне, думаюць людзі, чыста, што мы, так сказаць, паўдзельнічалі, аддалі свой грамадзянскі доўг. Шановныя гледачы, я нагадаю, што мы з Рыгорам у прямым эфіры. Калі ласка, стаўце лайкі ці дызлайкі, як ужо вам падабаецца ці не падабаецца. Пішыце каментары, свае пытанні, свае меркаванні наконт таго, што вы пачуеце і чуеце, але толькі калі гэта для вас бяспечна. Вось пасля такога дысклеймера мы працягнем нашу гутарку і яшчэ адзін паказнік, яшчэ адна лічба. Амаль 2/3 апытаных маюць намер галасаваць, а больш за траціну, пэўна, будуць галасаваць. А якая матывацыя? Людзі вераць у тое, што іх выбар на нешта паўплывае? Я думаю, што ўсё ж такі тут варта параўнаць з 20-м годам, калі колькасць тых, хто сапраўды вельмі прагнуў паўдзельнічаць у выбарах, складала там 75%, да, што значна больш, чым тое, што мы бачым цяпер сёння. Сёння адбылося гэтае размыванне колькасці тых людзей, которые маюць прадэмакратычныя погляды, якія да выбарчай участкі хутчэй за ўсё не пойдуць. Рыгор, я вас перапыню. Тады было больш за 70% тых, хто пэўна казаў, мы пойдзем абавязкова. А зараз 70% – это траціна пэўна і траціна як складецца, так? Так, абсолютно верно. И для людей, которые все ж таки збираюцца ісці, тут мотивация наступна. Зразумела, ёсць выразныя людзі прыхільныя Александру Лукашенку, для іх все вельмі проста. Яны ідуць на выборы, таму што ў іх ёсць свой кандыдат, яны вераць, што ён набірае шмат, і вераць, што дзякуючы ім ён працягне кіраваць краінай. Для многіх іншых, гэта просто пытанне грамадзянскага доўгу, гэта жаданне нейкім чынам уплываць на будучыню. Не абавязкова людзі думаюць, што тут і цяпер нешта зменіцца, але пачуццё такое, што калі мы не ходзім на выбары, дык на што мы наглас можам спадзявацца? А дарэчы, вы ўжо сказалі, это ключевое слово из вашых дадзеных, калі вы пыталіся ў людзей, якая у вас матывацыя, калі вы пойдзеце, то это
галоўная матывацыя, дамінуючая, грамадзянскі доўг. А вот як выкананне бессэнсоўнага рытуалу можа быць грамадзянскім доўгам? Гэта цікавае пытанне, якое, пэўна, патрабуе большага паглыблення ў код ментальнасці беларусаў. Шчыра кажучы, менавіта ў апытанні наўрад ці можна знайсці адказ на гэтае пытанне. Я думаю, што гэта вынікае з таго, што у беларусаў няма ніякіх магчымасцяў прымаць удзел у палітычным жыцці. І ўсё ж такі усе людзі маюць жаданне хоць нейкім чынам, нават самыя нейтральныя, хочуць хоць некалі калісьці мець нейкую частку сябе ў палітычным жыцці. Таму у выпадку Беларусі адзін такім варыянтам з'яўляецца удзел вось у такіх выбарах. Можна казаць, сэнсоўныя, бессэнсоўныя. Але людзі бачаць гэта менавіта так, што хоць тут, прынамсі, яны могуць зрабіць нейкі свой асэнсаваны выбар. Палічыць яго, не палічыць, гэта ўжо справа другасная паводле гэтых людзей. Яшчэ адно цікавае пытанне пра перадвызначанасць. Вот вы пыталі людзей, а вот ці лічыце вы, што вынік выбараў перадвызначаны? Каля траціны лічаць, што так, окей, перадвызначана ўсё. Каля траціны лічаць, што не. Цікава, што пра тое, што выбары перадвызначаныя, наўпрост гавораць нават некаторыя кандыдаты. Прынамсі, вот у сваім другім выступе пра гэта казаў камуніст Сергей Саранкоў. Давайте послухаем. Уважаемые избиратели, при встрече с вами по всей стране меня спрашивают, зачем ты, Сергей Саранков, идешь на выборы? Ведь и так все понятно, что победит Александр Григорьевич Лукашенко. Я и коммунисты страны не скрываем, что идем на эти выборы под лозунгом «не вместо, а вместе». Мы не просто понимаем неизбежность победы Александра Лукашенко, но и поддерживаем ее. Ну, про мотивацию Саранкова мы крыху пазней крышечку паговорым, а зараз пра матывацыю іншых выбаршчыкаў, навошта ўдзельнічаць у выбарах з перадвызначаным вынікам, які перадвызначаны нават для, прынамсі, для таварыша Саранкова. Да, цікава, што акурат прадвызначанымі іх лічаць перадусім людзі прадэмакратычных поглядаў. А вот акурат людзі, которые прихильники Александра Лукашенко, яны часцей называюць выборы не перадвызначанымі, да, то бок нібыта намекаюць, што выборы не фальсіфікуюцца, што важны голас кожнага і кожнай, хто прыйдзе на выбарчыя участкі. Адпаведна, мотивация людей, которые лічаць, что выборы не предвызначаныя, это акурат свое желание их падтрымаць дзеючы режим. У той час, як люди, которые лічаць, что выборы ўжо прадвызначаныя, яны, дарэчы, кажуць пра розныя рэчы. Яны кажуць тут не толькі пра фальсіфікацыі, але таксама яны кажуць пра тое, што вельмі шмат людзей, хто з'ехаў з Беларусі, таму засталіся там менш актыўныя і так далей. Кажацца там пра пра рэпрэсіі, то бок тут по-рознаму розныя рэчы людзі разумеюць пад гэтай прадвызначанасцю. А цікава, што вот працяг гэтай сваёй прамовы Саранкоў сказаў, што так, Лукашенко пераможа, але для нас важна, хто будзе на другім месцы. І мы хочам аказацца на другім месцы. А на ваш погляд, уже можа вам пытанне не толькі як сацыёлагу, як палітолагу, а наколькі гэтая матывацыя важная, скажем, для людзей, для грамадства? Я думаю, что для грамадства все ж таки это не так істотна, потому что якая уж тут розніца, хто набере, все ж таки варто разумець, што это все яны наберуць вельмі малыя працэнты, да, то бок кожны з іх набере па 2-3%, якая ж тут розніца, што хтосьці набрал цэлых 3,5, а хтосьці набрал 2. Я думаю, што хутчэй за ўсё гэта важна для самой палітычнай сістэмы, якая такім чынам нібыта імкнецца
показаць, каго яны бачаць на другім месцы пасля Лукашэнкі. Да? І, адпаведна, чалавек, который набраў там атрымаў гэтае другое месца, можа казаць, ну, я другі пасля Лукашэнкі на прэзідэнцкіх выбарах, як бы, это важна. То бок вось нейкая такая матывацыя. Да? Але я думаю, для беларускага грамадства, калі сапраўды гэта будуць вынікі ад 2% до 3%, ну, тут ніякай істотнай розніцы няма. А вот, ведаеце, тут все ж таки, магчыма, крыху рознае, можа это паўплываць на палітыку. Умоўна кажучы, другое месца Саранкова, які кажа, больш рэпрэсій, больш душыць, сажаць, не трэба нікога мілаваць, это адна будучыня. А умоўна кажучы, другое месца Канапацкай, якая, ну, прынамсі, пра это не гаворыць вот пра там парламенцкую рэспубліку, пра тое, што выпускаць трэба, это, магчыма, другая будучыня. Ці не? Ці это ввогуле ці гэта всё не мае значэння? Ну, я думаю, што з пункту гледжання грамадства, то гэта не так істотна. З пункту гледжання самой палітычнай сістэмы, каго яна ставіць на другое месца, ну, гэта можа мець значэнне. Зразумела, што калі мы уявім сабе, ну, такі незвычайны сцэнар, у которым Ганна Канапацкая набірае 15%, то, канешне, многія назіральнікі, як мы, зададуцца сабе пытаннем, а чаму, да? Навошта гэта робіцца, які сігнал нам хочуць даслаць. Гэта тады сапраўды будзе цікава. Калі ж гэта ўсё ж такі мы трымаемся нейкага кансерватыўнага сцэнарыя, што ўсе кандыдаты это 2-3, тады як бы гэта ніякае значэння не мае. Ну, тым сэнсе, што гэта схема, як вот на леташніх выбарах у Расіі, дзе ўсе па крышачку і Владимир Владимирович агромны. Так? Я думаю, што да гэтага і будуць імкнуцца. Мне падаецца, што ўсё ж такі логіка, конечно, так, як бы аўтарытарная, што з кожным годам, з кожнымі выбарамі трэба павялічваць колькасць працэнтаў, да? Ці прынамсі трымаць яе недзе на тым жа самым узроўні. Адпаведна, калі захадзіць на 80% для Александра Лукашэнкі, ну, атрымліваецца, што і плюс трэба штосьці яшчэ намаляваць супраць усіх, ну, по 4% усім, то неяк так, в прынцыпе, і атрымаецца. Шановныя гледачы, я яшчэ раз вам нагадваю, што мы ў прямым эфіры. Ставце лайки, дызлайки, як каму, каментуйце, задавайце вашыя пытанні, калі гэта толькі бяспечна для вас. Далей па вашым рэгора пытанні вы задавалі там цэлы блок пытанняў, розныя аспекты характарыстык выбараў. Па сутнасці, ацэнка сумленнасці выбараў. Дык вось, как бы сумарна, інтэгральна. Беларусы лічаць, што сёлетнія выбары будуць сумленнымі, ці не? Па сутнасці, думаю, ўсё ж такі ёсць велізарны разрыв паміж тым, што людзі называюць ідэальнымі выбарамі, да, сумленнымі выбарамі, і тым, што людзі пабачаць у Беларусі. Я думаю, што таксама часта, калі людзі бачаць, што ну вось там, не ведаю, там палова беларусаў не веряць у сумленны падлік галасоў, да? І все думаюць, ну гэта ж толькі палова, это ж так мала. Насамрэч, гэта базовая рэч, сумленны падлік галасоў. То бок, у іх дачыненні да гэтага не можа быць ніякіх сумневаў у грамадстве, у которым праводзяцца нейкія сумленныя выбары, ну, которые прэтэндуюць на права называцца себе сумленнымі. Таму то, што мы бачым у нашым апытанні, гэта тое, што ёсць сапраўды досыць вялікі разрыв паміж тым, што людзі хацелі бы бачыць у выглядзе ідэальных выбараў і што людзі атрымаюць. Хоць, безумоўна, ёсць тут пытанне, которое звязанае проста з досыць значнай колькасцю прыхільнікаў Александра Лукашэнкі. То бок іх няхай там траціна, да? То бок яны зразумела, як траціна, яны палепшаюць вынікі для ўсяго, да? Таму што яны вераць там у сумленны падлік галасоў, і то, і ўсё, і другое, і трэцяе. У той час, калі паглядзець на ўсе астатнія групы, да, у нашым пытанні іх 4 групы, это там пра уладныя, гэта пра дэмакратычныя, гэта эканамічна незадаволеныя і нейтральныя, да, то акурат людзі задаволеныя выбарамі у тым фармаце, якім ён адбываецца, толькі ў адной групе, гэта праўладная група.
ва ўсіх астатніх сегментах беларускага грамадства людзі не вельмі задаволеныя тым, як выглядаюць сёння выбары. І вось мы акурат задавалі гэтае пытанне, да, што вот якім характарыстыкам вы думаеце павінны адпавядаць выбары і якім характарыстыкам будуць адпавядаць выбары, которые будуць у Беларусі. І ёсць толькі два паказчыкі, у которых як бы рэчаіснасць, у которых вось менавіта тое, якім чынам будуць праводзіць выбары, будзе значна пераўзыходзіць тое, чаго беларусы чакаюць ад гэтых выбараў. Гэта наяўнасць назіральнікаў з краіны СНД на выбарчых участках, і гэта атмасфера святочная на выборах. Да? Это тыя рэчы, которых беларусы насамрэч не жадаюць ад выбарах, але як бы людзі ім, але дзяржава гэта і з беларусам забяспечвае. Ну, вот мы... А все астатнія рэчы, гэта як сумленны падлік галасоў, празрысы і так далей, ну там выразна бачна, што ёсць пэўная прорва. Это мы памятаем, як мінулым годзе Наталья Качанова ударилась в ўспаміны, як яна малым дзяўчом, ее тата, мама падзіла на выборы, як там все было прыгожа, святочна, буфет. І вот як бы это крытэр выбораў. Рыгор, а вот чисто по аритметицы, глядзіце, ну каля 70% людзей так ці інакш сказали, ну можа пойдем, а можа пэўна пойдем. При гэтым 50% гавораць, што выборы будуць несумленнымі. Атрымліваецца, што каля 20% гавораць, мы пойдзем на выборы, хотя знаем, што яны будуць несумленныя. Упэўнены, што яны будуць несумленныя. Это як? Вот, як у людзей это вот складываецца в галовах. Ці это можа, як заўжды, как кажуць, фактор страха там? Не, ну тут не про фактор страха. Я думаю, тут менавіта про магчымасць просто ўдзельнічаць у палітычным жыцці. Людзі хочуць хоць нейкім чынам мець магчымасць недзе штосьці сказаць. Зразумела, што могуць не пачуць, могуць праігнараваць, могуць сфальсіфікаваць, але ўсё ж такі іншай магчымасці пайсці кудысьці і штосьці зрабіць палітычнае, ну, сучасных беларусаў, пэўна, і не засталося. Таму пойдуць часткова на выбарчыя участкі, хоць, зноў жа, да, ну, не варта перабольшваць тут, можа быць, значэнне апытання, у тым сэнсе, што, ну, можа быць, падчас апытання людзям хочацца сказаць, ну, да, пэўна, пойдзем мы на выбары, таму што, ну, какая-то такая, видать, есть, ну, так принято в белорусском громадстве. Вот все ж таки белорусам вот чужоваты там бойкот выборов, игнорирование выборов. Просто принято так ніяк. Ну, выборы, треба ісці. І я думаю, тому якби, і люди так адказують. Ну, і, в принципі, не так і роблять, але все ж таки я не впевнений, що всі з їх сапраўды дойдуть до виборчих участків. Рыгор, вот один з наших глядачоў задае вам якби стандартное пытанне, это на кожным вашым апытанні его задаюць. Я могу сам адказаць, можете далей не працягваць. Да, вы разумееце. А як вы меряете фактор страху і чаму вашаму даследаванню можна давяряць? Ну, я выбачаюсь, это такі своеасаблівы дисклеймер. Вы можете з этого пачынаць кожную справаздачу. Не, ну так оно и есть. У кожнай справаздачы першая сторонка ідзе методологія, і у ёй некалькі абзацаў, дзе адразу про фактор страху. І мы разам з іншымі даследчыкамі год таму апублікавалі досыць вялікае даследаванне, которое вы можете знайсці на сайце belaruspols.org, которое мы рабілі досыць падрабязнае апісанне таго, хто сыходзіць з анкеты. Тобто, хто запаўняе анкету, бачыць палітычныя пытанні, хто адтуль сыходзіць. Што, в прынцыпе, нам паказала, што у выпадку пытанняў пра вайну колькасць праўкраінскіх адказаў змяншаецца прыкладна на 8-9%. Таксама мы пасля рабілі 35 глыбінных інтэрв'ю з людзьмі, которые запаўняюць анкеты. І мы ў іх пыталіся, чаму вы запаўняеце і так далей, чаму вы баіцеся ці не баіцеся. І, в прынцыпе, нам усе людзі, ну, то бок значная колькасць людзей прадэмакратычных поглядаў, она все ж таки казала, што ну вось чаго нам хаваць, для нас все нормально, да, мы готовы казаць праўду. А сыходзілі, сказалі, што пэўна менш зацікаўлены тым, каб працягваць размаўляць, это людзі, которые нейтральныя. І вось, дарэчы, у гэтай хвалі
Мы рабілі ж не толькі онлайн апытанні, мы рабілі таксама невялічкае тэлефоннае апытанне, і мы рабілі глыбіннае інтэрв'ю. І я браў глыбіннае інтэрв'ю адной з рэспандэнтак, і яна мне напрыканцы вельмі дзякавала за тое, што мы маем магчымасць паўдзельнічаць у даследаванні, таму што не ведае каму, з кім можна пагаварыць цяпер пра беларускую палітыку. Таму я думаю, што, канешне, фактор страха з'яўляецца адным з чыннікаў, который ўплывае на апытанні ў Беларусі, як і ў многіх аўтарытарных краінах. Але тое, што мы ведаем пра яго, з таго, што мы бачым у даследаваннях, гэта там 8-9%, которые выразна відаць. Но я думаю, што ўсё ж таки важна разумець, што ў выпадку онлайн-апытанню мы таксама маем іншую хібу, тое, што ў нас людзі, которые запаўняюць анкету, звычайна больш актыўныя, чым у сярэднім па грамадстве. Дакладней кажучы, яны больш актыўныя ў адной узроставай кагорце, гэта людзі 55+. То бок мы часта, калі апытваем людзей, людзі, которые у нас 55+, яны больш, пэўна, прадэмакратычныя, чым звычайныя людзі ў такім узросце. І гэта, в прынцыпе, дарэчы, мы даведаліся ў выніку тэлефоннага апытання, которое мы праводзілі на гэтым тыдні. І таму, падсумоўваючы, безумоўна, гэта мае там нейкі ўплыў, але гэты ўплыў не настолькі вялікі, каб пераварочваць вынікі апытанняў. Рыгор, далей па апытанню можна прыгадаць, адзначыць, што і ў сваім навагоднім звароце, і як і ў шматлікіх іншых сваіх выступах, зваротах, Александр Лукашенко паўтарае як мантру словы пра мір. Вось давайте паслухаем кавалачак з яго выступу. Нам нужен мир, нам больше ничего не надо. Нам надо выстоять, чтобы в очередной раз наша Беларусь не стала полем битвы сильных мира сего. Нам патрэбны мір, больше нам нічога не трэба. Паводле вашых апытанняў, чаму адносна шмат беларусаў лічаць заслугай Лукашэнкі мір? Бо ён жа фактычна зрабіў Беларусь саудзельніцай вайны. Да таго, што беларускае войска не ідзе на вайну, можа так Кремль вырашыў, а Лукашенко ввогуле ні пры чым. Так чаму ж многія беларусы адносяць это да яго заслуг? Мір, дзякуючы Лукашенку. Я думаю, гэта перадусім ягоныя таленавітыя камунікацыйныя здольнасці, калі ён падкрэслівае, што з аднаго боку гэта, так сказаць, вайна, у которой мы недзе там з нейкага боку нібыта дапамагаем, з другого боку ён выразна падкрэслівае ўвесь час, што гэта не наша вайна, і што мы ніколі не будзем у ёй удзельнічаць, і што мы не ведземся там на ніякія правакацыі, там нас правакуюць і ты, і другія, і трэція, але мы стаім на сваім і будзем трымацца свайго. Я думаю, што гэта акурат тое, што 3 гады сістэма паўтарала. Я думаю, гэта спрацавала. Ну і ўсё ж такі трэба даць належнае. Тут не паспрачацца. Ўсё ж такі Александр Лукашенко умее ў некаторыя камунікацыйныя рэчы гуляць. А наступнае пытанне, оно не звязано наўпрост з выбарамі, хаця, можна сказаць, і звязана. Это стаўленне да вайны. Вы ў сваім в апошняй справаздачы даеце даволі вялікі тренд на фактычна 2,5 гады, амаль вся вайна. І цікава, па-першае, баланс невялікі у бок адмоўных ацэнак дзеянняў, прынамсі, вы задавалі пытанне пра расійскае войска. Дарэчы, да пытання як бы страху, не страху, не бояцца людзі адноснай большасці казаць, мы не ухваляем дзейнасць расійскіх войскаў. Этого не бояцца. Так одно пытанне, чаму так, а другое пытанне, чаму стабільна. Ситуация-то меняется. Ситуация меняется, то украінцы вярталі Херсон, вярталі Ізюм, потым быў контрнаступ, а з пачатку 24-го года быў расійскі наступ, Бахмут і гэтак далей. А стаўленне беларусаў практычна не мянялася. Адказы на гэтыя пытанні практычна не мяняліся.
Чаму такі баланс і чаму ён фактычна незменны? Я думаю, что это выразно показывает поддел, который існуе внутри белорусского громадства. То бок гэта часткова звязана, зразумела, з медыаспажываннем, то бок люди, которые глядзяць тэлевізор, яны там і перадусім і захапляюцца вайной, як бы, бо по гэтаму тэлевізору за ёй назіраюць. А люди все астатнія ўсё ж таки ставяцца да вайны больш крытычна. Чаму не расце падтрымка войны на фоне того, что теперь нібыта ёсць нейкая логіка ў тым, каб люди, которым по барабану, можна кажучи, да, як бы, что яны теперь могли бы стаць больш прарасійскімі, потому что, ну, нібыта можна ж приєднацца да так званых пераможцаў. Але гэтага не адбываецца. Ну, я думаю, адказ тут заключаецца ў тым, што гэтая не падтрымка ваенных дзеянняў Расіі, яна перадусім каштоўнасная. То бок людзі свядома адмаўляюцца ад расійскай вайны. Тут ёсць шмат фактараў, да, то бок это не значит, што там людзі за Украіну, там, то бок тут можа быць просто фактор того, што людзі, значная частка беларусаў просто не прымае вайну як сродак палітыкі. То бок яго не прызнаюць, лічыць, што это дрэнна і так далей. І зразумела, што такіх там, напрыклад, рэспандэнтаў сярод жанчын больш, чым сярод мужчын, таму што яны менш схільныя да гвалту. Таму як бы гэтыя все фактары як бы зводзяцца да таго, што вось гэтая сітуацыя яна не змяняецца. І я думаю, што яна это для ўсіх як бы загадка, да, у нейкай ступені, чаму так адбываецца. Чаму мы бачым это настолькі устойлівым, гэты спадзел. Ну, мне падаецца, што он, пэўна, азначае толькі устойлівасць падзелу ўнутры беларускага грамадства. Як бы мы просто разныя часткі аднаго цэлага. І мы розныя. Ну так атрымліваецца. Рыгор, вот яшчэ одно пытанне, і зноў такое, можа, больш тэхналагічнае пытанне. А як вы ва пытаннях прадстаўляецеся? І як вы здымаеце, ну, напрыклад, страх людзей, што да іх, можа, звяртаюцца, так бы мовіць, там ці КДБ, ці Губазік, і вот як бы іх дадзеныя, іх адказы, ну, вот заўтра лягуць на стол адпаведным ведомствам і, так сказаць, пад белы рукі, што называецца, возьмуць. Як вы як бы спрабуеце это зняць? Я думаю, што гэта по-рознаму бывае як бы у выпадку метадаў, которые выкарыстоўваюцца у гэтым даследаванні. Да? Зразумела, што у выпадку, напрыклад, глыбінных інтэрв'ю як бы людзі, которые, ну, зусім ужо там могуць заўжды там перапытацца і так далей, ну, як бы там пасведчанне папрасіць, яшчэ штосьці. Але ўсё ж такі, што важна разумець, што ну, па сутнасці, як бы людзі ў Беларусі не такія закрытыя для апытанняў. То бок часта ствараецца вось гэтае ўражанне, што там замкнутыя, страх і так далей. Но гэта не зусім тое, што мы бачым на практыцы. То бок людзі, наадварот, хацелі бы паразмаўляць і штосьці расказаць. Да? Як бы, таму як бы, таксама там часам, калі там ужо людзі, это, напрыклад, у онлайн, менавіта у глыбінных інтэрв'ю, да, можна там, пэўна, адчуць, што па-рознаму бывае стаўленне там, а вы дзе знаходзіцеся, да, і так далей. Это крыху уплывае, да, што часто, напрыклад, прыхільнікі Александра Лукашэнкі, ну, не вельмі хочуць, напрыклад, з такімі людзьмі, як я, размаўляць. Ну, то гэта по-рознаму бывае, да, як бы людзі по-рознаму рэагуюць, і, адпаведна, часта можна адчуць, што калі б людзі, ну, напрыклад, там, прыхільнікі Александра Лукашэнкі, некаторыя думаюць, што іх апытвае это какой-то, ну, не ведаю, что мы какая-то так само тайная группа, которая
хоча, каб яны расказалі свой боль пра беларускіх чыноўнікаў, каб мы гэта даклалі, пэўна, Александру Лукашенку, каб пасля гэтых чыноўнікаў неякім чынам пакараў. Так по-рознаму людзі ўспрымаюць, да, то как і не заўжды, калі ты кажаш, ну, мы просто даследчыкі, да, незалежныя, мы ні з кім не афіліраваныя, з някай там палітычнай групай, то людзі по-рознаму могуць на ўсё адно думаць. Але я думаю, што все ж таки важна разумець, што ніколі не было ніякіх выпадкаў з гэтых пераследаў рэспандэнтаў і так далей, гэтага ніколі не здаралася, таму все ж таки думаю, што гэта важны фактор, который ўплывае на тое, што людзі досыць спакойна ставяцца да удзелу ў апытаннях. Ну так, я уже сказал, вот это опытание у вас 20-е, калі я не памыляюся, з верасня 20-го году. Так, з верасня 20-го году гэта... І як бы за гэты час нікога не прыцягнулі. Наколькі я ведаю, і ў іншых даследчых цэнтрах, і ў Расіі, дарэчы. Там таксама, скажем, за публічнае слово «вайна» могуць пасадзіць і сажаюць людзей. Но пра рэпрэсіі адносна рэспандэнтаў сацыялагічных апытанняў мы нічога не чулі. Ну, просто прасцей рэпрэсіраваць сацыолагаў, як бы, рэспандэнтаў. Які сэнс бегаць, рэпрэсіраваць мільёны людзей, калі ты можаш рэпрэсіраваць як бы канкрэтныя даследчыя групы. І дзякуючы гэтаму дасягнуць сваіх вынікаў, не? Таму я думаю, што рэпрэсіі супраць рэспандэнтаў гэта, да, сапраўды не маюць сэнсу. І яшчэ адзін цікавы вынік вашага апытання. Вы его уже анонсовали некалькі дзён таму, в часікі цікают. Беларусы хочуць адлігі. Беларусы хочуць аслаблення ціску, так бы мовіць, рэпрэсіўных абцугоў, прынамсі, ну, змягчэння жорсткасці, как той казаў, менш жэсціць, менш жэсці. І за гэта нават ладная частка адэптаў Лукашэнкі. А чаму так? А чаму, напрыклад, непапулярны лозунг, ну, а-ля 30-е гады, так сказаць, там, разаб'ём сабачьи головы, смерть ворагам народу. І, дарэчы, вот это жаданне адлігі, оно раней было? Ці вы его не мерили? Ну, умоўна кажучы, летась, пазалетась, 22-м годзе. Мы его не мерили, але я думаю, что яно было, ну, як бы у нейкай ступені, да, может быть, інакш сфармулявана. І яно палягае просто на тым, што значная частка людзей, которые з'яўляюцца людзьмі, которые галасуюць за Александра Лукашенко, ну, яны самі па сабе адносна, ну, можна сказаць, звычайныя людзі, да, і, как бы, которые таксама хацелі бы развіцця для сваёй краіны, і яны таксама задаюць сабе пытанні, да, як бы, ну, а чаму мы ўвесь час сварымся з Захадам, да? Ці чаму у нас падзел у грамадстве? Дарэчы, што цікава, як бы... Рыгор, я вас перапыню. Ну, а як чаму? Ну, напэўна, есть людзі, якія вераць дзяржаўнай тэлевізіі, якая кажа, што Захад наш вораг, Захад нам арганізаваў 20-й год, Захад весь час хоча вот нас расцерзаць, там, разорваць, колонизовать, оккупаваць. Ну, так як с таким Захадом можно мириться? А вот эти, которые там, значит, змагары, ну, так они ж вораги народа, ну 100 пудов. Чаму такая думка, як бы, не пануе? Яна не пануе просто таму, што, ну, все ж таки, в выпадку Захада, Захад гэта непазбежнасць. Захад у любым разе з'яўляецца, як бы, блокам, з которым нам жыць. І гэта разумеюць нават прыхільнікі Александра Лукашэнкі. Ну, калі пачытаць ягоную праграму, то, ну, гэта відаць, што і ён таксама у тым ліку разумее, як бы, што гэта непазбежнасць, што Беларусь мае мець добрыя стасункі з Захадам, калі яна хоча устойліва развівацца. Таму, як бы, таму гэта думка досыць проста. Да, я думаю, крыху складаней рэч у выпадку палітычных зняволеных, як бы, таму што прапаганда шмат у чым доўгі час працавала на думку, што вось, як бы, ёсць ворагі народа, што яны хацелі там зрабіць дзяржаўны пераварот і так далей. Но я думаю, што ёсць пачуццё запыту на нейкае ўжо прымірэнне,
Ёсць пачуццё, што сітуацыя 20-го года она была ў 20-м годзе, а цяпер ужо 25-й, адпаведна трэба проста, як кажа Александр Лукашенко, перагарнуць старонку, то бок ён павінен нібыта перагарнуць старонку. І для людзей гэта падаецца, што для прыхільнікаў Лукашэнкі, нават тых, хто там, сказаць, больш крывавы, гэта ўсё ж такі ёсць пачуццё, што ўжо нібыта Лукашенко перамог. І цяпер ён, як пераможца, мае права сабе дазволіць мілаваць. І на правах моцнага. І адпаведна яны задаюцца пытаннем, чаму не? Чаму не? Давайте ўжо рухацца далей. У любым разе гэта стварае, ведаеце, негатыўны псіхалагічны фон. І гэта таксама бачна па самой сістэме, палітычнай, што яна таксама ўжо нейкі час паміж сабой знаходіцца, можна сказаць, у дыалогу, адносно таго, што яна павінна рабіць. Ёсць людзі, которые кажуць, трэба ўжо как-то супакоіцца. І в прынцыпе мы ж бачым, што нібыта крыху сама сістэма, прынамсі публічна сябе пачынае паводзіць інакш. Мой цёзка Азарёнак сябе паводзіць інакш, зніклі пакаяльныя так званыя відэа, сама сістэма крыху інакш кажа. Александр Лукашенко на Новы год выступаў даволі, можна сказаць, прымірэнча, у праграме ёсць нейкія прымірэнчыя крокі. Рыгор, але я вас перапыню, але ёсць феномены супрацьлеглыя, ёсць і пакаяльныя відэо, ёсць і хваля рэпрэсіяў. Я, дарэчы, паглядзеў цікавыя лічбы весны, што палова тых, хто застаецца за кратамі, палітвязняў, это тых, хто сеў у мінулым годзе. То есть, кагосьці выпускаюць, хтосьці выходзіць па мілаванні. Дарэчы, малая частка, 20%. Большая частка тых, хто выйшаў на волю в мінулым годзе, это людзі выйшлі проста па сканчэнні тэрмінаў. У них было там 2-3 гады. Але я кажу, мяне это вельмі ўразіла. Я как-то это не усведамляў, што палова з тых, хто сёння сядзіць, сели у мінулым годзе. Так а вы кажаце, што такія тэндэнцыі таксама ёсць. Да, думаю, што гэта акурат і паказвае, так сказаць, умоўны дыалог паміж рознымі часткамі сістэмы, што частка людзей, которые там, частка іх хацела бы працягваць, частка бы хацела бы наадварот ужо змякчэння палітыкі, і яны спрабуюць нейкім чынам даносіць свае думкі да Александра Лукашэнкі, который з'яўляецца фінальным арбітрам у гэтай справе, і который таксама, пэўна, кажа то адно, то другое, то трэцяе, розныя рэчы ён кажа. Але тое, што ён і сам таксама выказвае думкі, которые нібыта павінны весці да прымірэння, гэта, по-мойму, да, ён пра гэта кажа, і кажа, здаецца, нават не першы год. Зразумела, што з гэтых словаў не так шмат вынікае у дзеянні, але з пункту гледжання камунікацыі ён таксама з'яўляецца часткова тым чалавекам, который прасоўвае гэтыя наратывы. І яшчэ одно пытанне, это а што ж будзе? На чым сэрца супакоіцца. Мы бачым, што значная частка за аслабленне рэпрэсіўных абцугоў, але пры гэтым людзі гавораць, што але так не будзе, хутчэй за ўсё. Прычым, значна менш тых, хто гаворыць, што это адбудзецца, чым тых, хто гаворыць, што хацеў бы гэтага. Людзі не вераць, што іх меркаванне на штосьці ўплывае. Дарэчы, у тых жа часіках вам таксама, здаецца, Артём сказаў, што а якая розніца? Хочуць людзі адлігі. А Лукашэнку-то што? А сістэме-то што? Хочуць, доўга будуць хацець яшчэ.
Это меркаванне, якое права на існаванне, безумоўна. Я думаю, што сапраўды сістэма можа доўгі час існаваць ва ўмовах умовах ігнаравання, в прынцыпе, меркавання значнай часткі грамадства. З другого боку, гэта нам менавіта тое, што людзі, которые нават акурат прыхільнікі Лукашэнкі, да, которые кажуць нам, што мы хацелі бы, да, нейкай адлігі, і ці там яе чакаюць і так далей, ну гэта ўсё ж такі паказвае тое, што гэта жывая дыскусія, которая існуе, которая реальная внутри самой сістэмы і звонку у грамадстве. Таму мне падаецца, што сапраўды сістэма можа існаваць у ігнараванні. Але ўсё ж такі ёсць запыт. І Александр Лукашенко чаму таксама да гэтага ўсё вывяртаецца? Чаму ён вяртаецца да таго, што вот пора рабіць змену пакаленняў? Чаму ён вяртаецца да таго, што вот трэба рабіць нейкія прымірэнчыя крокі? Чаму трэба адбудоўваць там нейкія стасункі з Захадам, хоць мы іх там не любім, яны нас не любяць? Ну таму што так людзі часткова думаюць. Ну, то бок, вось гэта думка там нараджаецца, як бы яны з гэтым жывуць. У яго таксама ёсць сваё разуменне там сацыялогіі, да? Яно можа быць крыху іншае, чым, напрыклад, на такіх слайдах, але как бы хутчэй там пайсці адправіць нейкіх людзей паразмаўляць на прадпрыемстве, але ў любым разе яны арыентуюцца крыху на тое, што адчуваюць людзі. І з гэтага яны спрабуюць нейкім чынам зрабіць нейкія высновы для сябе. Таму, ці можа застацца так, як ёсць? Можа застацца так, як ёсць. Да? І таму людзі так думаюць, што это на вялікі жаль у людзей пачуццё аптымізму ўжо пэўны год, як не такое ўжо вялікае. Але пачуццё, ведаеце, я думаю, што ёсць пачуццё пэўна ўсё ж такі ненармальнасці. Что вот все, что теперь отбывается, оно ненормальное, да, нават сярод прихильников Александра Лукашенко, что вот, ну, хотелось бы какой-то вот уже выйти из этого конфликта, да, из этой вот напруженности. Хочется и с этим неяк разобраться, и с этим неяк разобраться, и с этим неяк разобраться. Капіно кудысьці пайшло, потому что есть почуццё, что мы проживаем 5-й год 20-го, да, что вот мы вот все в том же самом конфликте, в той же самой белорусской войне, и хотелось бы кудысьці рухаться. Я думаю, что это пачуццё пэўна ёсць усё ж таки у некаторых людзей, оно есть внутри сістэмы, і таму менавіта хацелася б ужо нейкай адлігі, але все ж таки вось гэтае пачуццё, што гэта пэўна ўжо немагчымае пры Александру Лукашенко, но оно застаецца. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў доктар палітычных навук, кіраўнік праекту «Беларуская ініцыятыва» брытанскага Chatham House Рыгор Астапеня. А за тым, як будуць разгортвацца падзеі далей, у тым ліку і як будзе мяняцца грамадская думка ў Беларусі, вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум». Дзякуй, да пабачэння.